У сённяшнім выпуску гаворка пойдзе пра мястэчка Сталовічы, дзе была заснавана камандорыя мальтыйскага ордэна і касцёл у гонар святога Яна Хрысціцеля, галоўны цэнтр мальтыйскіх рыцараў на ўсёй тэрыторыі Беларусі. Упершыню Сталовічы згадваюцца ў 14 стагоддзі, але сваю славу мястэчка здабыло толькі на пачатку 17 стагоддзя, калі Мікалай Крыштаф Радзівіл, сіротка, знакаміты дзеяч ВКЛ і аўтар перэгранацыі, заснаваў тут камандорыю мальтыйскага ордэна, на чале якой стаў яго сын Жыгімонт Караль Радзівіл. Жыгімонт пабудаваў драўляны касцёл і ларэтанскую капліцу, што потым стане прэзбітэрыем каменнага касцёла. У 1740 годзе якраз і распачалося будаўніцтва сучаснага храма. А ці ведалі вы, што менавіта Ян Глаўбец, славуты архітэктар Вялікага княства Літоўскага, рэканструктар Полацкай Сафіі, завяршыў праект касцёла мальтыйскага ордэна ў гонар Яна Хрысціцеля. Мальтыйскі ордэн, ці суверэнны рыцарскі ордэн гаспітальераў святога Яна Єрусалемскага, Родаса і Мальты, афіцыйна ўзнік у 12 стагоддзі пасля першага крыжовага паходу і з'яўляўся важным абаронцам святой зямлі ад муслімаў. Цягам гісторыі і турэцкай навалы, на жаль, ордэн быў вымушаны пакінуць Палесціну. У 1530 годзе імператар Святой Рымскай імперыі, каб абараніць міжземнае мора ад туркаў, выдзеліў рыцарам востраў Мальта, адкуль і пайшла назва ордэна. У 1817 годзе, пасля далучэння Беларусі да Расійскай імперыі, дзейнасць ордэна спынілася, і касцёл стаў царквою. Перабудова пачалася ў 1868 годзе і заключалася ў стварэнні 5 глухіх цыбулепадобных купалаў, а ў інтэр'еры алтароў, адзін з якіх быў зроблены ў гонар Аляксандра Неўскага. Таму цяпер царква і завецца свята Аляксандра Неўскай. Святыня ўяўляе сабой трохнефную базіліку з больш нізкімі прэзбітэрыем і сакрыстыямі. Галоўны фасад складанай прасторава-аб'ёмнай кампазіцыі з 2 вежамі па баках, падзелены на 3 ярусы. Уваход падкрэслены 4 паўкалонамі. Высокія аконныя праёмы з паўцыркульнымі завяршэннямі аздоблены ляпнінай. А ці ведалі вы, што ў Сталовічах зусім нядаўна былі знойдзены мошчы святога Сімпліцыя, біскупа Ольбіі, што быў закатаваны за веру яшчэ на пачатку 4 стагоддзя. Пэўна, нехта з рыцараў-манахаў прывёз з Італіі на Беларусь рэлікварый, але пасля таго, як расійскія ўлады адабралі касцёл, мошчы захоўваліся ў местачкоўцаў. Па збудаванні неагатычнага касцёла ў гонар найсвяцейшага сэрца Езуса рэлікварый быў схаваны і знойдзены больш чым праз стагоддзе. Калі вы жадаеце наведаць Сталовічы, то дарога ад Мінска складае ўсяго каля 141 кіламетра.